За лістапад камеры відэаназірання па вуліцы Савецкай у Гомелі дапамаглі інспектарам ДАІ выявіць амаль 800 правапарушэнняў. Большасць з іх невыкананне патрабаванняў дарожных знакаў, звыш 500 выпадкаў. На другім месцы праезд на чырвоны сігнал святлафора. Адзначаны і факты, калі вадзіцелі не саступалі дарогу пешаходам. Інспектары нагадваюць, метады кантролю удасканальваюцца, парушэнні не застануцца незаўважанымі.